Прывітанне ўсім, дарагія сябры, на сувязі як заўсёды Білгеймінг. У мяне не было ніякіх сумневаў, што першы ролік у гэтым годзе я зраблю менавіта пра гэтую гульню. Для мяне гэта выдатная магчымасць падзяліцца сваімі думкамі аб гэтай франшызе. Як вы памятаеце, я вельмі люблю паджанр сайнс-фікшн, ён жа sci-fi. Але відэагульнявых праектаў AAA катэгорыі, асабліва ад больш-менш буйных студый, выходзіць не так шмат. І пакуль на маёй міжгалактычнай ферме ў No Man's Sky расце ўражай, гэта выдатная магчымасць пераключыцца на нешта новае і паглядзець, як ідуць справы ў гульні Аватар Франтыры Пандоры ад Ubisoft 2023 года. Да таго ж, як кажуць беларускія класікі, ніколі не купляй відэагульні на рэлізе. Пачакай, багі будуць выпраўлены, свет стане поўны. Вось і я так падумаў. Дарэчы, гульня пачынае падкідваць інтэрактыўныя галаваломкі яшчэ да таго, як вы заходзіце ў гульню, таму што гульня даступная ў 3 выданнях, а калі мы ўлічым падпіску Ubisoft, усе 4, па якіх сяк так размазаны дадатковы контент. Але калі распрацоўшчык палічыў, што ў гэтым самым дадатковым, ні ў якім разе не выразаным контентам можна занядбаць, то чым жа я горш? І я спынюся на стандартнай версіі. Але першым пераскокваць адразу да гульні важна згадаць і пра першакрыніцу, якім з'яўляецца трылогія фільмаў. Насамрэч, на момант рэлізу гульні было толькі 2 фільмы. Але паколькі гульня уяўляе сабой хутчэй спін-офф, то я прабягуся ў цэлым па кінасусвеце. У мяне вельмі цёплыя стасункі з фільмамі гэтай франшызы, калі не сказаць гарачыя. І тут не ўсё так адназначна. Я выдатна памятаю гучнае выйсце першага фільма. Знакаміты рэжысёр з выдатным партфоліо зняў буйнабюджэтны sci-fi фільм з іранічна-фантастычнай па тых часах графікай, яшчэ і з 3D. Так, юны глядач, зараз усё растлумачу. 3D гэта, ведаеш, тое самае, калі пры праглядзе фільма ў кіно з гэтымі ачкамі можна было назіраць прадметы, якія як бы вылетаюць з плоскага экрана. І карцінка ў цэлым станавілася крыху аб'ёмней. І пакуль вы тлумачыце ў каментарах, як працуе праекцыя і стэрэаскапія, я смела заяўлю, што акрамя графікі фільм асабліва нічым не здзіўляў. Прынамсі, чаканні ад настолькі гучнага рэлізу фільма пра канфлікт людзей з жыхарамі іншай планеты былі чамусьці ў мяне вышэй. Але пасля 3 фільмаў, у тым ліку «Шлях вады» і «Агонь і попел», стала канчаткова ясна. Джеймс Кэмеран пабудаваў візуальна бездакорны, але драматургічна стагнуючы свет. І з цягам часу ён павялічваўся толькі ў шыркі, але не ў глыб. Да 3-га фільма праяўляецца відавочная схема. Галоўны герой — гэта цэнтр сусвету. Галоўны злыдзень — это белыя прыгнятальнікі са слаба матываванымі лідарамі, а іх ахвяра — гэта карэнныя іншапланетныя племёны Наві. І хоць у «Агонь і попел» гэта паспрабавалі змяніць, змясціўшы адно з племёнаў ва варожы лагер. Удзеянне на устояную канцэпцыю гэта аказала няшмат. У выніку франшыза зноў пазбягае галоўнага. Прызнанне таго, што сама ідэалогія гармоніі з прыродай можа быць супярэчлівай і небяспечнай. І тое, што мне заўсёды не падабалася ў гэтых фільмах. Нягледзячы на пашырэнне свету, цэнтр апавядання па-ранейшаму замкнёны на сямейных драмах галоўнага героя. Глобальныя працэсы, сутыкненні культур і лёс планеты зноў зведзены да асабістых перажыванняў адных і тых жа персанажаў. Франшыза з планетарным маштабам працягвае думаць рамкамі сямейнай меладрамы, што канчаткова падрывае прэтэнзію на эпічнасць. Прынамсі для мяне. І тым не менш, гэта ўсё яшчэ выдатны, дарагі, прыгожы атракцыён. І тут можна падумаць, што з тым узроўнем апускання, якія дазваляюць нам гульні, гэта можа аказацца крутым досведам. У адрозненне ад кіно, гульня па вызначэнні патрабуе ўдзелу. Яна змушае свет рэагаваць на адзенне гульца, а не проста дэманстраваць сябе. Таму Frontiers of Pandora — гэта шанец для сусвету Аватара зрабіць тое, чаго так і не зрабілі фільмы. Ператварыць Пандору з вітрыны ў сістэму. А перад тым, як я пачну казаць аб самой гульні, нагадваю пра важнае. Так, я ведаю, вы ўжо не раз гэта чулі, але для мяне ваш водгук сапраўды мае значэнне, бо менавіта ён рухае канал наперад. Калі вы лічыце, што гэты контент варты ўвагі, не саромейцеся, пастаўце лайк, пакіньце каментар і падзяліцеся відэа з сябрамі. Гэта просты і бясплатны спосаб сказаць дзякуй. Ваша актыўнасць — гэта найлепшая падтрымка. Дзякуй кожнаму з вас. Асобная падзяка аўтарам іншых каналаў. А калі у вас ёсць магчымасць падтрымаць канал кубышкам кавы, спасылкі як заўсёды ў апісанні. Але цяпер гэтая падтрымка пойдзе на крос-лінкінг для маёй дзяўчыны. Яна дапамагае з футажамі і падтрымлівае Білгеймінг.
Я пастараюся моцна не спалерыць, але калі сціпла, то пад кіраванне даюць мясцовага абарыгена, якога разам з яго сябрамі ў маленстве выкралі і выгадавалі на вайсковай базе белых прыгнятальнікаў для нейкіх вайсковых мэт. Ну, а як жа інакш? Але раптам галоўны антаганіст Мега Кляшавана забівае нашых суплеменцаў, ці, магчыма, сваякоў. Разабрацца тут у сувязях вельмі цяжка з-за аднатыпнага дызайну сініх чалавечкаў. Зрэшты, калі мэта аўтараў было паўтарыць фільмавы прататып злодзеяў без матывацыі, то гэта 10 з 10. Да канца гэтай сцэны становіцца зразумела, што злыя людскія вучоныя хацелі навучыць, выхаваць і натрэніраваць дзяцей з Наві як людзей. Дзені адбываюцца падчас першага фільма. Падчас паўстання Салі, які ўжо стаў турукам, станцыю спрабуюць закрыць. Падлеткаў мясцовай расы, якіх гадамі гадавалі на ваеннай базе, інтэгруючы ў свае шэрагі, марнуючы сілы і рэсурсы, галоўны злодзей загадвае ліквідаваць. Ну, в прынцыпе, ўсё лагічна, так. Ратуе з палону галоўнага героя і яго сяброў вучоная доктар, якая паспела да іх правязацца. Пасля чарговага 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Дзеянні будуць развівацца прыкладна падчас другога фільма, але гэта ніяк не адбіваецца на сюжэце. У гэтым плане гульня максімальна незалежны праект. Пасля стандарта месяц навучання ад Ubisoft нас разам з некалькімі ацалелымі выкідвае ў адкрыты свет Пандоры. Адразу кідаецца ў вочы неверагодна прыгожая графіка рухавічка Snowdrop, на якім працуюць апошнія гульні Юбікаў, у тым ліку і другая дывізія, дзе ён і быў першыню рэалізаваны. Расліннасць выглядае мега крута. У цэлым лёгка ловіцца вайбы Far Cry, асабліва Primal, дзе ўсё таксама было пакрыта зелянінай. Да таго ж дадаецца аналагічны выгляд ад першай асобы і характэрнае племянному жыхару ўзбраення. Дарэчы, з апошнім абнаўленнем у гульню завезлі выгляд ад трэцяй асобы, з якой можа быць крыху цікавей будзе блукаць па свеце, але ў бітве зручней карыстацца стандартным выглядам. Дык вось, адразу пасля выхаду ў свет з намі на сувязь пастаянна будзе выходзіць тая самая вучоная з крынжовымі жартамі. I mean, you and the other Sarentu are cool, but you were raised by humans, so it's not the same. No, it really isn't. I didn't mean to imply, oh, that was offensive, wasn't it? Sorry. God, I should really just shut up. I mean, I'd only seen Natvi in pictures. Not like you're some kind of specimen. І не толькі яна. Наогул ролевага отыгрышу тут няма, але гульня насычаная дыялогамі. Першая ж кат-сцэна ад першай асобы увогуле ідзе хвілін 20, але, на жаль, змест гэтых дыялогаў, як вы разумееце, такі сабе. У асноўным гэта вось такія беззубыя стэрыльныя фразы, напісаныя ці то нейрасеццю, ці то тынэйджерам з не самай вялікай нагляднасцю. Мяркую, што гэта было натхнёна чымсьці ў духу беглага ў лабірынце ці таго ж Дывергента. Наш жа персанаж гэта апошні прадстаўнік клана Сарэнту, які быў знішчаны злымі белымі людзьмі. Уласна, гэта і будзе нашай кропкай уваходу ў мясцовае супраціўленне. Дарэчы, цікава, што ў яго ўваходзяць не толькі сінія, але і звычайныя людзі, якія ім спачуваюць, таму што яны як бы супраць чалавечага гвалту. Далей асноўны сюжэт складаецца ў асноўным з дапамогі розным кланам у розных рэгіёнах, каб сабраць войска супраціву і прагнаць чалавека-шкодніка з планеты. І ўсё вельмі моцна прасякнута нянавісцю да людзей, якія шкодзяць зялёнай планеце і спруць усюды так, што пад пагрозай яе існавання. Perhaps they do not even mean to harm the forest in this way. Што адбываецца з зямлёй, дакладна невядома, але можна меркаваць, што злыя людцы і там усё засралі, захопліваючы землі і будуючы свае смярдзючыя заводы. Таму што, ну, а як жа інакш? І зноў гэтая алюзія на каланіяльную палітыку і экалогію. І насамрэч для мяне праблема нават не гэта. Усё ж, як і любым творы, заўжды ёсць месца для выказвання, у тым ліку і вострага. Але тое, як наіўна гэта зроблена тут, гэта проста ўражвае. Літаральна абарыгены Наві жывуць як першабытныя дзікуны, але затое ў гармоніі з прыродай. Гэта бок добрых. А зямныя прыгнятальнікі падпарадкоўваюць усё сілай і шкодзяць экалогіі, будуючы інфраструктуры для сваіх карпорацый, якім у сваю чаргу пляваць на мясцовыя іншапланетнай цывілізацыі. Гэта бок кепскіх. І тут не будзе ніякіх нечаканых паваротаў, сумневаў, шэрай маралі ці чагосьці падобнага. Нават людзі, якія дапамагаюць супраціву, ніякіх шакавальных адкрыццяў не выдаюць. І калі нават у Far Cry за знакамітым грындам у адкрытым свеце было змаганне з
паехаўшым харызматычным злодзеем, у якога тым не менш была свая матывацыя, то тут я больш адчуваў ворагам самога сябе, як прадстаўніка людской расы. Зноў жа, у тых самых Far Cry можна было прачытаць мараль. Напрыклад, адноснасць добра і зла, калі ў 6-й частцы паўстанцы карысталіся не надта гуманнымі метадамі, каб зрынуць тырана. Да і халера з ім. У большасці гульняў ад той жа студыі часта сустракаецца дылема балансу паміж кантролем і свабодай. У аватары прысутнічае лёгкая нелінейнасць у некаторых момантах, але збольшага гэта ўсё вельмі прыцягнута. Бяручы пад увагу ўсё пералічанае, вы маглі чакаць, што цікавых і яркіх персанажаў на сваім шляху тут мы не сустрэнем. І насамрэч, гэта так і ёсць. У нейкі момант ты папросту пачынаеш уступаць у дыялогі не з чаканнем, што табе арганічна накінуць трохі лора са свету, а просто націснуць X, каб прыняць чарговы квест. А што тычыцца самого геймплею? І тут вядома, што Ubisoft не сталі вынаходзіць ровар і звярнуліся да правераных часам практыкаў. Гэта нашы улюбленыя зачысткі варожых баз, яны ж аванпасты, пошукі калектаблаў, рыштункі на закінутых станцыях і міні-гульню дэтэктыва. Сюды ж паляўніцтва і збіральніцтва для крафта. І ў цэлым я не той, каб супраць такой структуры адкрытых светаў у стылі Ubisoft. Тым больш тут мясцовасць выглядае дастаткова прыгожа і бегаць сапраўды прыемна, а самі квесты, у прыватнасці сайт-квесты, нават часам спрабуюць быць нелінейнымі, хаця і звязаныя ў большасці на дапамозе чарговаму NPC. Гэта не ўзровень кіберпанку, вядома, але таксама прымальна. Як я ўжо згадваў, арсенал нашага абарыгена ў цэлым адпаведны. На выбар ёсць лукі пабольш і лукі паменш, яшчэ прашча і дзеды. Але ў людзей з неба можна затрафеіць аўтаматы, ракетніцы, гранаты і гэтак далей. Як не круці, нейкая варатыўнасць тут ёсць, але часцей за ўсё вы будзеце поўзаць па кустах з лукам, а моманту пакуль не сустрэнеце ворага ў экзаскелеце. Дарэчы, ламаць ім кабіны таксама вельмі прышпільна, як і адстрэл людскіх верталётаў. І так, баі ў небе тут таксама ёсць. Усё дзякуючы экранам, гэткім ручным птерадактилям. Ну і апроч таго, Пандора з вышыні палёта выглядае таксама няблага. А вось што ў геймплеі крыху раздражняе, гэта збор усяго. Бракуе стрэл, бегаеш, сячэш дрэвы, патрэбныя зеллі, шукай расліны. Дарэчы, сумку, каб насіць з сабой усё гэта луцяшава, таксама трэба крафціць і шукаць для гэтага адпаведныя матэрыялы. Ну а мясцовая фауна таксама патрабуе асабістага падыходу. І тут важна азначыць, што як і мэты асноўных заданняў, каб знайсці патрэбную вам пачвару, неабходна па падказках самастойна знайсці іхняе месцазнаходжанне на мапе. Зрэшты, тыя, хто спрабаваў уключаць складаны рэжым у апошніх асасінах, ужо знаёмыя з гэтай механікай. Але факт у тым, што гэта таксама засягвае геймплей і падыдзе далёка не ўсім. Так што гэта можна наладзіць у меню. Агулам, гэта нагадвае вось гэтай мабільнай выжывалкі, дзе з самага старту ты голы збіраеш усе кусты, камяні і галінкі па мапе, каб пабудаваць у сваім сараі больш круты крафт-станок. Ну і што тычыцца крафту зброі. А з ім яшчэ цікавей. У нас тут свет, у якім перамог першабытны капіталізм і першая папраўка. Таму валыну памацней можна купіць, палепшыць і прадаць у гандляра. Скрафціць можна па чарцяжы. Чарцёж таксама ёсць у гандляроў, але проста так вам іх не прададуць. Карацей, пазначаны, выканаеш для мяне пару заданняў, і я адсыплю табе рэпутацыі, каб разблакаваць чарцёж для фіолетавага лука. Дарэчы, апроч эфектыўнасці можна паляпшаць і вонкавы выгляд, але таксама за пэўныя рэсурсы. Карацей, займацца тут ёсць чым, быў бы час. У любы момант можна скарыстацца тымі ж дабротамі капіталізму. Ва ўнутрыгульнявой краме па класіцы Ubisoft завезлі паскаральнікі гульнявога працэсу. Як той казаў, заможны селянін можа купіць гульню і двойчы. Спачатку базавае выданне, а потым і выразаны контент і рэсурсы для крафту. Таму што, ну а як жа інакш? Што да прапампоўкі персанажа, то тут больш-менш стандарт. Ёсць некалькі галінак паляпшэння, а ачкі для прапампоўкі чакана даюць за выкананне квестаў. Геймплей моцна не змяняецца, але зрабіць яго крыху прасцей ці прыемней можна. Як вынік, апісаць гульню прасцей за ўсё іранічна, як і фільм. Гэта дарагі у вытворчасці неверагодна прыгожы атракцыён у адкрытым свеце ад Ubisoft. Гуляць гэта як у пясочніцу, асабліва калі вам заходзіць вось такія гульні ад тых жа юбікаў можна. Мяркую, калі вы фанат кінасусвета, вам гэта таксама спадабаецца. На дадзены момант гэта самая апошняя з двух, дарэчы, таксама ад Ubisoft,
і тэхнічна крутая гульня па аватары. Яна добра аптымізаваная і выдатна выглядае. Наколькі шырокае кола аўдыторыі, якая можа прыняць і гуляць у гэтую гульню, можаце памеркаваць самі. Асабіста я не магу назваць гульню жудаснай, нават наадварот, хацелася б пахваліць Ubisoft за стварэнне нядрэнных віртуальных сэндбоксу светаў па такіх вось франшызах, але раіць гэта тым больш за поўны кошт адназначна не магу. А на гэтым у мяне ўсё. Яшчэ раз вялікі дзякуй за тое, што паглядзелі гэтае відэа. Спадзяюся, вам спадабалася. Да сустрэчы ў новым відэа зусім хутка.